Ліза, догадайся, що загадає квітка? Уяви, як квітка отрадить сонце. Може, слонечник? Так, правильно. Слонечник. Перша літера С. Вітаю, сябри! Привітання. Вітаночки! Привітання. Сьогодні з нами Ярина і Меліса. А так само я Слімачок. і я Юля. І разом ми будемо вивчати літери білоруського алфавіту. Дівчата, яку літеру ми вивчаємо сьогодні? С. С, як у слові Слімачок? Слімак? Слімачок. Слімак. слонечник. А може слімак? А може слон? Слімак? Сапраўды, сёння мы будем вучыцца пісаць літарку С. І для гэтага нам спатрэбіцца А што нам спатрэбіцца? паднос, Угу. манка, Ага. пальчики. Пальчики. Так. Слухайце мелодію і паўтарайце за мной рух. І раз, і два. Вялікая і малая. Спрабуйце, дзяўчаты. Калі ласка, Ярынка, напішы вялікую літарку С. І раз. Цудоўна. Прыгажосць. Меліска, цяпер ты, калі ласка. Цудоўная літарка, таму што слімачок у нас на літарку С. Цяпер, калі мы ведаем, як пісаць літарку С, самы час перайсці да пісьма. Але перш-наперш зробім руханку для пальчикаў. Руханку. Слова слімачок таксама пачынаецца з літаркі С. Таму і руханка наша будзе сёння слімачковая. О! Паўтарайце за мной. Уявіце рожкі, павырушыце імі як слімачок. Управа, улева. А цяпер уявіце, што ўся ваша рука гэта слімачок. Дадайце ему хатку. Давайте попоўзаем як слімачкі. Вітаначкі, вітаначкі. Слімачок у цябе кампанія сёння. Памяняйце ручкі. Так, дадайце хатку. Павіталіся. І што ў нас застаецца пасля слімачка? Слізь. Давайте яе прыбяром. Слізь, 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 слізь. Гэта весело. Цудоўна. Слізь, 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 слізь. Мы зрабілі цудоўную руханку, цяпер гатовыя пісаць. І ў гэтым нам дапаможа, Хто? Я. канешне, нам дапаможа слімачок, таму што мы пачынаем пісаць вялікую літару С там, дзе ў слімачка вочкі. Вось тут. Слухайце мелодыю і паўтарайце за мной. І раз. І яшчэ раз. І раз. Ось так. Дзяўчаты, паспрабуйце, калі ласка, самі. Ярынка, ты. Цудоўна. Слімачок, сёння ўсе літаркі будуць для цябе. Ой, мне вельмі Дзякуй. гэта падабаецца. Меліса, калі ласка. Цудоўна. Цяпер абавязкова, дзеткі, вы таксама выбераце самую прыгожую літарку. У мяне, напрыклад, гэта літарка нумар 1. Усе літаркі С прыгожыя. Дзякуй, слімачок. Мне таксама падабаюцца. Пяройдзем цяпер да маленькай літары С. Мы паглядзім, дзе ў слімачка у нас тут галава. І прыкладна вось тут пачнем пісаць маленькую літару С. Слухайце мелодыю і паўтарайце за мной. І раз. І раз. Паспрабуйце самі, калі ласка. Маленькие літаркі прыгожыя у нас атрымліваюцца. Давайте выберем цяпер прыгожыя літаркі. Мяне гэта нумар 1. Мне ўсё сёння падабаецца, Юля. Я рада, слімачок. Сапраўды, сёння у нас атрымалася сапраўдная слімачковая серыя з літаркай С. Мы навучыліся яе пісаць, а цяпер будзем развітвацца і казаць вам до сустрэчы, сябры. Дзякуй, што былі з намі. Дякую. Да пабачэння, сябры.